Прывітанне! В эфире программа «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы «Ці хочуць беларусы ў Европу?». Наш сённяшні госць, кіраўнік праекту беларускай ініцыятыва брытанскага Chatham House, доктор паліталогіі Рыгор Астапеня. Рыгор, прывітанне. Добрый день. Рыгор, нарэшце ізноў ваше апытанне. Напрыканцы чэрвеня, на пачатку ліпеня беларуская ініцыятыва правяла чарговае апытанне онлайн сярод гараджанаў Беларусі. В адрозненне ад папярэдніх, гэтае апытанне было сфокусаванае на пытаннях стаўлення беларусаў да захаду, да еўразвязу. На пачатку давайте паговорым пра такія даволі агульныя паказнікі. Які адсотак беларусаў бываў у еўразвязе, маюць візы краінаў еўразвязу, маюць знаёмых, сяброў, родных там? Дякую, Юрий, за запрашэнне, заўжды прыемна тут быць. Я, пэўна, пачну з таго, што беларусы маюць ўсё ж таки даволі абмежаваныя, параўнальна даволі абмежаваныя кантакты з захадам. У краіны Еўрапейскага Саюзу за апошнія 5 гадоў выязджаў толькі кожны 5-ы беларус. І візы у краіны Еўрапейскага Саюза зараз маюць каля 7% гараджан. То бок, хутчэй за ўсё, паколькі мы робім гэта сярод гараджан наше пытанне, то хутчэй за ўсё, пэўна, гэтая лічба крыху меншая па ўсёй краіне, таму што, пэўна, сельскія жыхары менш мабільныя і менш ездзяць. Калі казаць пра сваякоў, то ўсё ж такі у сваякоў у беларусаў больш у Расіі і Украіне, але таксама яны ёсць і ў Польшчы. Тое, што мы бачым у нашым апытанні, гэта 13% беларускіх гараджан мае сваякоў у Польшчы, напрыклад. У выпадку калег, знаёмых, сяброў, то 31% нашых рэспандэнтаў маюць вось калег, сяброў і знаёмых у Польшчы. То бок мы бачым тое, што ўсё ж такі пэўныя сувязі ёсць, але яны досыць абмежаваныя. І на гэтым узроўні, калі параўноўваць, скажем, з Расіяй і Украінай, то там больш. Безумоўна, больш. То бок, калі казаць менавіта пра сваякоў, так? Але калі, напрыклад, казаць пра калег, сяброў, знаёмых, то Польшча тут ужо вышэй, чым Украіна, напрыклад. Безумоўна, саступае Расіі. А вось наконт інтэнцыяў. Ці многія хацелі б з'ездзіць, ці паехаць, працаваць там, вучыцца з турысцкімі мэтамі в еўразвяз? Попыт на кантакты з захадам досыць вялікі, то бок большасць хацела бы з'ездзіць, хацелі бы ездзіць у турыстычныя вандроўкі на захад, хацелі бы наведваць там нейкія адукацыйныя праграмы, падпрацоўку мець на захадзе і так далей. То бок мы бачым, што па сутнасці людзі зацікаўлены ў тым, каб мець нармальныя сувязі з захадам, туды ездзіць, туды вандраваць і там зарабляць нейкія грошы. Наступнае пытанне такое больш глыбінныя пласты, што называецца. Гэта ці шмат беларусаў адносяць сябе да заходняй культуры, лічаць сябе людзьмі заходняй культуры. І наадварот, ці шмат людзей адмоўна ставяцца да заходняй культуры, то есть яны не толькі сябе не адносяць да яе, але лічаць, што это зло. Я думаю, што ўсё ж такі беларусы не вельмі схільныя лічыць сябе часткай заходняй культуры, то бок калі мы задавалі людзям пытанне ацэніць ад 0 до 10 сваю прыналежнасць да заходняй культуры, то людзі звычайна ацэньваюць яе даволі сціпла. Пры гэтым, што важна разумець, што ўсё ж такі беларусы не маюць асабліва негатыўнага стаўлення да краінаў захаду і да заходняй культуры як такой. То бок гэта нас адрознівае ад той жа Расіі, да? То бок мы, можа быць, і як у нейкай ступені расіяне не з'яўляемся часткай заходняй культуры, як на нашу думку, але пры гэтым у адрозненне ад расіян у нас выразна адчуваецца тое, што мы не маем нічога супраць захаду, да? Там у нас няма нейкага моцнага антызаходняга наратыву. Мы прымаем захад па сутнасці. І в этом сэнсе я памятаю папярэднія апытанні, напрыклад, стаўленне да палякаў, да літоўцаў у Беларусі даволі станоўчае. Да палякаў, амаль як да украінцаў.
это зусім не як у расейцаў. У расейцаў гэта як бы такая спрадвечная варажнеча. Так, то, што бачым у апытаннях, тое, што тэарэтычна можна нават сабе ўявіць, што Беларусь калісьці стане там чальцом еўразвязу і так далей, таму што па сутнасці ніякага антызаходняга наратыву няма. Яго няма моцнага, буйнога. Да? Ён, конечно, у нейкай ступені існуе, не будзем адмаўляць, але ён досыць абмежаваны. І можна сабе ўявіць нейкую іншую рэчаіснасць, дзе Беларусь чалец Еўрапейскага Саюзу, ці краіна, ці Беларусь мае добрыя стасункі з Польшай і Літвой. То бок гэта все выглядае абсалютна лагічным для беларускага светапогляду. Я памятаю, шмат было апытанняў, і прычым шмат гадоў. Калі б беларусы параўноўваюць сваё становішча, эканамічнае становішча, скажам, з суседнімі краінамі еўразвязу, Літва, Латвія, Польша, то яны заўсёды канстатавалі, што там лепш. Пераважная большасць канстатавала, што лепш. Але вось в вашым апытанні было зададзенае пытанне: а вы б хацелі жыць так, як там? Там же лепш. А адказы даволі нечаканыя. Якія? Мы бачым тут падзел на 3 часткі беларускага грамадства. Траціна, якая хацела бы жыць, як у краінах еўразвязу, траціна, которая не хацела бы жыць так, як у краінах Еўрапейскага Саюзу. І ёсць яшчэ одна траціна, которая, як заўжды, не ведае, што адказаць дакладна. Не ўпэўненая ў сваім адказе. Тое, што мы бачым тут, это тое, што вось гэты антызаходні наратыў, который ёсць у Беларусі абмежаваны, но ён сфармуляваны і досыць зразумелы там для пэўнай часткі грамадства, которое па сутнасці глядзіць тэлебачанне. То бок это тое, што зімой там людзі замерзаюць на вуліцах, летам праводзяць час на гей-парадах, ці там тое, што няма ўжо таго, што раней было, што занадта шмат мігрантаў стала, ці наратывы пра тое, што там ўсё ж такі досыць цяжка эканамічна жыць. Таму ў гэтым сэнсе ўсё ж такі трэба аддаць належнай прапагандзе, которая стварыла вось гэты вобраз захаду, который досыць такі негатыўны, і з другого боку стварыла пэўны пазітыўны вобраз для самой сябе. Што вось мы выступа стабільнасці, міра і гэтак далей, што няхай у нас таксама ёсць шмат праблем, але вось у гэтым моры ці нават у акіяне праблем, якія ёсць ва ўсіх краінах свету, мы адносна спокойныя і стабільныя. Рыгор, а скажыце, ці ёсць крыху іншая матывацыя ў межах гэтай, такая, што так, там жыць лепш, але мы будзем жыць сваім жыццём, мы хочам жыць сваім жыццём, мы не хацім такога добрага, як у іх, у нас будзе сваё добрае. Бо вы апісалі такую чыстую негатыўную матывацыю. Там, як кажа прапаганда, кепска, таму у нас добра. А вот такая, это не про нас. Я думаю, что таксама можна дапусціць такую сабе інтэрпрэтацыю. Тут ўсё ж такі мы у пэўнай ступені мы все ж адвольныя, і у тым, як мы інтэрпрэтуем дадзеныя, потому что мы до конца іх не разумеем. Але я думаю, что сапраўды гэтая матывацыя магчымая, як фактор того, что частка людзей просто... я думаю, что есть частка людей, которые разумеют, что Беларусь у нейкай ступені, як запаведнік з камунізма, мае там нейкі свой вобраз жыцця, які пасуе пэўнай частцы беларускага грамадства. Гэта таксама нельга адмаўляць. Рыгор, і другая, што называецца, другі полюс гэтага нашага глобусу, беларускага глобусу, Расія. Наколькі я разумею, шмат хто ставіцца сімпатыя без Расіі, да Расіі мы пра гэта пагаворым, але не таму, што там добрае жыццё. Гледзячы па ўсім, тамтэйшае жыццё мала для каго ідэал. Нават для тых, хто кажа, мы з Расіі, мы рускія людзі, са знакам якасці, без знака, неважна. Но это не таму, што Расія такая прыгожая, такая багатая і гэтак далей, так?
Расія мае ўсё ж таки досыць устойлівую рэпутацыю сярод беларускага грамадства, звязаную з тым, што там бардак, карупцыя і цяпер вайна. Адпаведна, досыць усё ж таки гэтыя все фактары досыць істотна ўплываюць на то, як успрымаецца Расія. Это не значит, што Расія ўспрымаецца выключна праз гэтую прызму. Як бы Расія ўсё адно застаецца важным партнёрам для значнай часткі беларускага грамадства і для сённяшняй как бы класа, который кіруе Беларусю. Але ўсё ж таки вось гэты негатыўны вобраз ён ёсць, ён безумоўна застаецца, і таму беларусы не хацелі бы жыць як у Расіі, тому што гэтае пачуццё карумпаванасці, бардака, то это ўсё ж таки вельмі істотна абмяжоўвае прыхільнасць да Расіі. Плюс варта разумець, што мы не можам абмінаць той факт, што там ідзе вайна, да, і яна прямо ўплывае на тое, што людзі, беларусы, якія у прынцыпе не прыхільныя да любых войнаў, да, да гвалту як палітычнага інструмента, то ўсё ж таки гэта ўплывае на тое, што беларусы думаюць, не, нам такая краіна не падабаецца для жыцця, да, краіна, которая знаходзіцца ў вайне, у которой як бы ўжо там колькасць забітых, да, перекрочила шестизначную лічбу, но все ж таки это, конечно, фактор, который абмяжоўвае зацікаўленасць у тым, каб жыць у гэтай краіне. І яшчэ одно цікавае такое назіранне, цікавы вынік. Такое вы задавалі двухсэнсоўнае пытанне, што вот ёсць тэза, яе, дарэчы, вельмі любіць прапаганда паўтараць, беларусаў у Еўропе ніхто не чакае. Тут як бы незразумела, ў якім сэнсе. Ці беларусаў як краіну, як дзяржаву, Беларусь не чакаюць у еўразвязе, ці беларусаў, як людзей, як грамадзянаў, таксама не чакаюць выглядзе там гасцей, сталых жыхароў, працаўнікоў. Тым не менш, вы такое пытанне задавалі, якія вынікі і як вы іх інтэрпрэтуеце? Тут самое важное, что я думаю, что можно побачить, это то, что это про эмоцию, да, то бок не про то, как ці чакаюць Беларусь як дзяржаву ў Еўрапейскім Саюзе, ці чакаюць беларусаў як працаўнікоў. Але все-таки самое важное, что мы бачым, это то, что ёсць вось гэты наратыў, вось гэтае пачуццё, что нас там не чакаюць, нас там не хочуць, нами там не цікавяцца і так далей. І тут самое важное, то бок не толькі што адбываецца на ўзроўні грамадства, але што адбываецца на ўзроўні грамадскай групы, которая найбольш прыхільная да Еўрапейскага Саюза, да, которая мае найбольшыя сувязі з краінамі Еўрапейскага Саюза. Нават унутры гэтай групы ёсць вось гэта таксама пачуццё, што нас там не чакаюць, у нас сейчас какие-то перашкоды, да. Самы просты прыклад, да, гэта калі былі, не ведаю, арышты ежы на беларуска-літоўскай мяжы. То бок, зразумела, што не ў Александра Лукашенко ежу канфіскавалі, а канфіскавалі ў звычайных людзей. І, конечно, гэтыя людзі глядзяць і робяць для сябе высновы, пэўна, нам тут не вельмі рады. Як таким, да, і нас могуць успрымаць як пагрозу, як там частку Расіі, там ці яшчэ штосьці. І гэта все накладваецца ў одно агульнае ўспрыняццё, што нам тут крыху не рады. А скажите, наколькі я памятаю, вы раней такое пытанне не задавалі? Вось цікава в этом сэнсе, відавочна, што стаўленне, скажем, другой палове 20-го году, 21-го году да беларусаў, у тым ліку і як да людзей, оно было зусім іншае. Тады як бы ледзь беларускі пашпарт, гэта як бы ёсць віза, у тым сэнсе, што беларусы это той народ, які паўстаў, змагаўся з Лукашэнкам, і в этом сэнсе стаўленне было іншае. Так вот, ці можна неяк параўнаць стаўленне беларусаў да захаду, да еўразвязаў тады і цяпер? Конечно, наше параўнанне, оно даволі абстрактнае, бо мы не маем лічбу, да? Але я думаю, што можна, прынамсі па адчуваннях, па размове, па камунікацыі з людзьмі тады і цяпер зразумець, што тады Беларусю захапляліся. І, адпаведна, беларусы таксама, ім падабалася, што імі захапляюцца, і было нейкае пачуццё, што
мы з'яўляемся нейкай важнай часткай для Европы, для захаду ў прынцыпе. Зараз, конечно, гэтае пачуццё знікае, таму што Беларусь з'яўляецца фонам, і беларусы ўспрымаюцца не праз прызму 20-го, а праз прызму 22-го. Яшчэ одно пытанне, якое вы ўжо таксама адсочвалі на некалькіх апытаннях, гэта санкцыі. Як ставяцца да санкцыяў, на каго складаюць віну па вялікім рахунку? На рэжым ці на захад? Захад вот кепскі, ці рэжым кепскі. І як гэтае стаўленне ізноў жа мянялася ад апытання да апытання ў вас? Я скажу, что мы вот такой формулировки зараз, как мы задавали пытание, мы его не задавали ранее, тому я думаю, что досить знову складано неяк порівнювати. Але у любым разе, я думаю, что был некий период, конец 20-го, коли был больш-менш сформулирован запит внутри активной частки белорусского громадства на санкции. З того часу уже пройшло 4 годы, і по сутності весь цей час ішло астыванне беларускага грамадства да ідэі санкцый. І гэта звязана з тым, што просто яны показалі тое, што не скажеш, каб яны былі какие-то эфектыўныя, да, якби, і по сутнасці беларусы это не супраць нейкіх персанальных санкцый дачынення да Лукашэнкі ці да прадстаўнікоў рэжыму. Я маю на увазе тыя, хто в прынцыпе супраць гэтага рэжыму. Да, якби, і мы бачым, што вось гэты людзі не супраць, да, персанальных санкцый. Але пры гэтым, калі казаць пра шырокія эканамічныя санкцыі, то ўсё ж такі значная частка грамадства ставіцца да іх скептычна, таму што яны бачаць, што гэтыя санкцыі б'юць не па рэжыму, а ўсё ж такі б'юць перадусім па звычайных людзях. І адпаведна таму, якое можа быць стаўленне ў людзей да гэтых санкцый. То бок зразумела, што негатыўнае, і большасць людзей, которые мы бачым в нашым апытанні, яны кажуць, што санкцыі несправядлівыя ў дачыненні да звычайных беларускіх людзей. Таму мы маем у выніку такую досыць звычайную беларускую карціну, это 3/3, да, одна траціна, которая кажа, што ў санкцыях вінаваты рэжым, траціна, которая кажа, што ў санкцыях вінаваты захад, які пераследуе ўласныя інтарэсы, уводзячы санкцыі супраць Беларусі, і траціна людзей, которая кажа, мы не ведаем, да, якую правільна пазіцыю займаць тут і цяпер. Я тут што важна таксама дадаць, што ўсё ж такі у пытаннях камунікацыі, безумоўна, рэжым увесь час у гэта гуляе, падкрэсліваючы несправядлівасць гэтых санкцый дачынення да людзей, і нават ствараючы такі інфармацыйны фон, калі людзі пачынаюць верыць досыць, пачынаюць верыць нават у тыя санкцыі, которых не існуе. То мы пыталіся у людзей, ці, напрыклад, ці працуюць памежныя пераходы, ці ўсе памежныя пераходы зачыненыя паміж Польшай і Беларусю, і траціна беларускага грамадства кажа, што так, сапраўды, все памежныя пераходы паміж Беларусю і Польшай зачыненыя. Што безумоўна сведчыць пра тое, што прапаганда, конечно, ўплывае на тое, як людзі ўспрымаюць санкцыі дачынення да Беларусі. А вось вы сказали, а як можна ставіцца? Ставіцца можна інакш, ставіцца можна, напрыклад, так, як многія ў дэмсілах гавораць, што, да, гэтыя санкцыі, яны раней ці пазней спрацуюць, вось калісьці адносна Ірану, там праз 7 гадоў пасля пачатку яны пачалі ўсё ж такі аказваць свой уплыў, што гэта вот такі даволі эфектыўны інструмент, што ўрэшце рэшт ён паставіць рэжым на калені. Можна ж так разважаць? Я думаю, что все-таки люди, которые живут в Беларуси, бачат, что режим Лукашенко досить эффективно справился с широкими экономическими санкциями. Зразумело, что он справился дякуючи России, не дякуючи своей некой вынаходливости. Але выразно видать, что сегодня санкции не являются погрозой для действующего режима с пункту гледжання людей. І, адпаведна, яны не ўплываюць на паводзіны рэжыму. Таму калі казаць пра тое, што ці могуць яны паўплываць цягам дзесяцігоддзя, я не ўпэўнены, што звычайныя грамадзяне Беларусі хацелі бы ставіць на сабе эксперымент. Давайте праверым, ці можна змяніць рэжым, уводзячы санкцыі на яго, і не ладно на яго. На яго то ладно, на яго то можна. Уводзячы санкцыі супраць беларусаў, па сутнасці.
і дзейснасці спрацуюць яны цягам дзесяцігоддзяў. Усё ж таки людзі хацелі бы жыць у любым разе тут і цяпер. Тым больш ўсё ж таки у людзей ёсць, я думаю, выразнае пачуццё, што не по рэжыму санкцыі б'юць, не по рэжыму. І рэжым у гэтай сітуацыі досыць устойлівы. Санкцыі б'юць больш па звычайных людзях. Ну, вы ўжо прыгадалі Расею, як бы другі магніт беларускі, другі полюс геапалітычны. І вось выбар паміж гэтымі полюсамі. Вечнае беларускае пытанне да Расеі ці да Европы. Рэжым вядзе да Расеі, як бы і практычна, ідэалагічна, па-всякаму. А дэмакратычныя сілы з пэўнага часу выразна заклікаюць у Еўропу. Ужо як бы вот такой геапалітычнай нейтральнасці, якая была ў 2020 годзе, няма. Ціхановская гаворыць наш шлях Еўропу. А каго беларусы больш слухаюць? Ці самі сябе больш слухаюць? Душу сваю? Я думаю, что белорусы слухают свой жыццёвы досвед. Все ж таки у людей развитые экономичные стосунки с Россией, есть сваяки в России, есть телевизор, который для их там нечто такая же, есть музыка, которая российская, которая играет с колонок, есть вандроки туды и так далее. И это, безумовно, дозволило России и режиму Лукашенко сформовать пэўнае ядро прарасійскіх прыхільнікаў у беларускім грамадстве. З другого боку, калі паглядзець на тыя ж стасункі з захадам звычайных людзей, на абмежаванні ў вандроўках, цяжкасці з атрыманнямі візаў, эканамічныя цяжкасці, там значнае абмежаванне эканамічных стасункаў тут і цяпер, то ўсё ж таки досыць зразумела, што, конечно, з такім узроўнем стасункаў досыць складана будаваць унутры беларускага грамадства значную прозаходнюю групу. Таму досыць зразумела, што прарасійская група тут і цяпер яна больш вялікая, чым прозаходняя. Але я так разумею, што яна не складае абсалютную большасць, і у вас там вот в справаздачы цікавая, як бы вы распавядаеце пра так званыя фокус-групы, то есть больш глыбінныя пытанні, і там людзі вельмі цікавае такое стаўленне, так, не, што оно б, конечно, хорошо было в Европе, але. Вот распавядзіце пра гэты сюжэт. Я думаю, что варта разумець, что беларусы досыць прыхільна ставяцца да ідэі развіцця стасункаў з захадам. І можна сабе зноў жа уявіць сітуацыю, у которой яны нават падтрымаюць ідэю таго, што Беларусі трэба рухацца на захад. Але праблема у тым, што сёння гэта проста немагчыма. Гэта не ўспрымаецца як частка рэчаіснасці. Это як тезіс про тое, што давайте мы з Менску до Гомеля поедем на гіперлупе. То бок гіперлупа паміж Менскам і Гомелем не існуе. І людзі, которые кажуць, што давайте мы туды поедем, яны ўспрымаюцца досыць дзіўна. І таму людзям, калі казаць там вот про дэмсілы, як яны фармулююць сваё жаданне таго, каб Беларусь была часткай Еўрапейскага Саюзу, то ўсё ж таки важна напомніць нейкім канкрэтным зместам все гэтыя тэзісы. Таму што сёння гэта ўспрымаецца проста як мала звязанае з рэчаіснасцю. А вось матывацыя этой маларэальнасці таму, што нам перашкодзяць, умоўна кажучы, рэжым, Расея ўвядзе там войскі, ці нам самім-то і не надта надо туды. Ці можна як бы аддзяліць гэтыя фактары? Тут миллиард причин люди называюць. То бок і в тым-то і праблема, што тут есть миллиард причин, чаму як бы гэта немагчыма, да, як бы якія разам утвараюць вось гэты хор. Таму што гэта немагчыма, таму што не дазволіць рэжым, таму што не хоча рэжым, не дазволіць Расія, таму што мы і самі неяк не рвемся, мы і самі не ведаем, чаго мы хочам, незразумела, чаго хочуць там звычайныя беларусы. Таму гэта ўсё утварае вось гэты хор пра тое, чаму гэта немагчыма. І з другого боку, мы не чуем прычын па сутнасці, чаму гэта магчыма. Ну, а вось вы бачылі, я думаю, дадзеныя, скажем, па Украіне.
там выразная праеўрапейская інтэнцыя. Она, дарэчы, заўсёды была. Раней, у папярэднія годы, да 22-го, там не вельмі яны хацелі ў НАТО, зараз, дарэчы, хочуць. А вось па апошніх апытаннях, ну, там, мне здаецца, больш за 70, пад 80%, так, хочам і ў развяз. Ну і, как бы, што яны хацелі, то яны і атрымалі. Яны як бы сталі кандыдатам, стаяць в чарзе, як доўга будуць стаяць, невядома. Ну, а вот у беларусаў такога няма, наколькі я зразумеў? У беларусаў няма выразнай празаходняй інтэнцыі. Я думаю, што гэта все ж таки трэба прызнаваць і аддаваць як факт, што сёння гэта не існуе. Яно тэарэтычна можа быць. То бок мы бачым, што ёсць процьма іншых апытанняў, которые паказваюць, што беларусы па сваіх каштоўнасцях досыць блізкія да краінаў захаду. Мы бачым тое, што па каштоўнасцях дэмакратыі, па каштоўнасцях прыхільнасці да рынку. Ну, мы сапраўды досыць звычайная еўрапейская нацыя. Але для того, каб раскрыць гэты патэнцыял, трэба змяніць рэчаіснасць, да, таму што досыць складана сабе уявіць гісторыю, в которой Беларусь і беларусы кажуць, што мы хочам Еўрапейскі Саюз, у той час, як у іх на мяжы забіраюць ежу, на мяжы з Еўрапейскім Саюзам. Таму тут вось гэта ёсць супярэчнасць паміж пэўным тэарэтычным жаданнем, патэнцыйным жаданнем і той рэчаіснасцю, у якой мы цяпер існуем. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў палітолог, кіраўнік праекту «Беларуская ініцыятыва» брытанскага Chatham House Рыгор Астапеня. А за тым, як будуць разгортвацца падзеі далей, у тым ліку і ў стасунках Беларусі з Захадам, і ў разуменні Захада беларусамі, вы можете сачыць у праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.